Раздзел 6. У дядькі Эндру пачынаюцца непрыемнасці. «Пусти! Пусти!» — кричала Полі. «Я тебе не чапаю!» — отказаў Дыгары. Іх галовы паказаліся на паверхні. Наўкол зноў была сонечная цішыня лесу паміж сусветамі. Пасля руінаў палаца, які яны толькі што пакінулі, лес выглядаў яшчэ больш цёплым і мірным. Я думаю, калі б у дзяцей была магчымасць, яны б зноў забыліся, хто яны і адкуль, прылеглі і напалову заснуўшы, за салодай слухалі, як растуць дрэвы. Але гэтым разам адна рэч прымусіла іх адкінуць супакой і дрымоту. Яны зразумелі, што не адны. Каралева ці вядзьмарка, называйце яе як вам падабаецца, перанеслася з імі, учапіўшыся за валасы Полі. Вось таму дзяўчынка і крычала «Пусці!». Дарэчы, гэта выявіла яшчэ адну якасць пярсцёнкаў, пра якую дядзька Эндру не сказаў Дыгары, бо сам не ведаў. Каб пераскокваць са свету ў свет, не абавязкова самому надзяваць пярсцёнак ці датыкацца да яго. Дастаткова дакрануцца да таго, хто кранаецца пярсцёнка. У гэтым сэнсе яны спрацоўвалі як магніты. Усім вядома, калі падчапіць шпільку магнітам, любая іншая шпілька, якая датыкаецца да першай, таксама прычэпіцца. Цяпер у лесе каралева Джадзіс выглядала інакш. Яна была значна бялейшая, чым раней, настолькі, што ад яе прыгажосці амаль нічога не засталося. Яна згорбілася, і, здавалася, ёй было цяжка дыхаць, нібыта паветра гэтага месца душыла яе. Ніхто з дзяцей цяпер зусім яе не баяўся. «Пустите! Пустите мои волосы!» — сказала Поля. «Чего вы за меня учапились?» «Так, пустите яе волосы зараз жа!» — загадаў Дыгары. Яны абодва павярнуліся і пачалі змагацца з ёй. Тут, у гэтым месцы, яны былі мацнейшымі за яе і праз некалькі секунд змусілі яе выпусціць Поліны валасы. Ведьмарка адхіснулася, цяжка дыхаючы, у яе вачах была жудасць. «Хутчэй, Дыгары!» — сказала Полі. «Мяняй пярсцёнак і скочым у азерко, што вядзе дамоў!» «Поможите, поможите, злітуйцеся!» — усклікнула вядзьмарка, пахістваючыся і спрабуючы ісці за імі. «Заберите мяне з сабой! Вы не можете пакінуць мяне ў гэтым месцы, яно мяне забівае!» «Гэта дзяржаўная справа!» — адказала Полі. «Як тады, калі вы забілі ўсіх тых людзей у сваім свеце. Давай хутчэй, Дыгары!» Яны надзелі зялёныя пярсцёнкі, але Дыгары прамовіў: «Ну вось, што нам рабіць?» Яму было крыху шкада каралевы. «Не будь таким даверлівым!» — сказала Поля. «Она только прикидывается. Пайшлі!» І дзеці скочылі ў азерко, што вяло ў наш свет. «Добра, што мы пакінулі гэтую адзнаку», — падумала Полі. Але калі яны скочылі, Дыгары адчуў, як вялікія халодныя пальцы схапілі яго за вуха. І чым далей яны занурваліся, і чым больш дакладнымі рабіліся размытыя абрысы нашага свету, тым больш мацнела хватка гэтых пальцаў. Сілы вярталіся да вядзьмаркі. Дыгары вырываўся і брыкаўся, але ад гэтага не было
ніякага толку. Праз імгненне яны ўжо былі ў кабінеце дзядзькі Эндру. Там быў сам дзядзька. Ён утаропіўся ў дзіўнае стварэнне, якое дыгары прынёс з месца, што па-за гэтым светам, і ён нездарма ўтаропіўся. Дыгары і Полі таксама. Ведзьмарка, без сумневу, ачуняла. Цяпер, калі яна апынулася ў нашым свеце, ад яе выгляду літаральна захоплівала дух. У чарне яна выглядала небяспечнай. У Лондоне, пры позірку на яе, мурашкі беглі па скуры. Напрыклад, да гэтага моманту яны не разумелі, наколькі высачэзнай яна была. Наўрад ці яна чалавек, падумаў Дыгары, гледзячы на яе. І, магчыма, ён меў рацыю, бо некаторыя казалі, што ў жылах каралеўскага дому Чарна цячэ кроў веліканаў. Але яе рост быў нішто у параўнанні з яе прыгажосцю і лютасцю. Яна выглядала ў 10 разоў жывейшай за большасць людзей у Лондоне. Дзядзька Эндру кланяўся, паціраў рукі і быў, папраўдзе, да крайнасці напужаны. Побач з каралевай Джадзіс ён нагадваў кузурку. І ў той жа час, як Полі казала пасля, іх твары былі чымсьці падобныя. Яны мелі нейкі аднолькавы выраз. Гэта быў выгляд, які маюць усе злыя чараўнікі. Адзнака, якую Джадзіс не змагла знайсці на твары Дыгары. Ад таго, што яны апынуліся побач, была толькі адна выгада. Дзеці ўжо ніколі больш не пабаяліся б дзядзькі Эндру. Як вы не баяліся б чарвяка пасля таго, як пабачылі гадзюку. Ці каровы, сустрэўшыся спачатку шалёным быком. Фу, падумаў сам сабе Дыгары. Ой, які з яго чараўнік. О, вось яна, сапраўдная вядзьмарка. Дзядзька Эндру працягваў паціраць рукі і кланяцца. Ён намагаўся сказаць штосьці вельмі ветлівае, але ў яго зусім перасохла горла. Яго эксперымент з пярсцёнкамі, як ён гэта называў, аказаўся больш паспяховым, чым яму хацелася, бо хоць ён і забаўляўся магіяй гадамі, ён заўсёды пакідаў усю небяспеку, наколькі было магчыма, іншым людзям. Нічога нават блізка падобнага да гэтага з ім ніколі раней не здаралася. Джадзіс загаварыла не вельмі гучна, але ў яе голасе было штосьці, ад чаго ўвесь пакой задрыжаў. Дзе чараўнік, які паклікаў мяне ў гэты свет? Мадам, задыхнуўся дзядзька Эндру, які вялікі гонар. Я неверагодна ўсцешаны, такая нечаканая ласка. Дзе чараўнік, дурань? Паўтарыла Джадзіс. Гэта я, мадам. Спадзяюся, вы даруеце гэтым шкадлівым дзецям. Хачу вас запэўніць, што я не меў і намеру. Ты? Чараўнік? Запыталася каралева. Потым адным крокам, перасекшы пакой, яна схапіла жменю сівых валасоў дзядзькі Эндру і рэзка пацягнула яго галаву назад, каб яго твар глядзеў на яе.
Яна пачала вывучаць яго твар, як вывучала твар Дыгары ў палацы Чарна. Дзядзька Эндру ўвесь час міргаў і нервова аблізваў вусны. Нарэшце яна адпусціла яго так раптоўна, што ён адляцеў да сцяны. «Зразумела», – мовіла яна. «Ты чараўнік у пэўным родзе. Падыміся, сабака, і не развальвайся так, нібыта размаўляеш з роўнымі табе. Як ты авалодаў магіяй? У табе няма каралеўскай крыві. Ну, магчыма, не зусім каралеўская», стаў заікацца дзядзька Эндру. «Тым не менш, Кэтерлі вельмі старажытны род. Старажытны род з Дорсетшыра, мадам». «Тихо», – сказала ведьмарка. «Я бачу, што ты такое. Ты маленькі нязначны чараўнік, які працуе паводле правілаў і кніг. У тваёй крыві і сэрцы няма сапраўднай магіі. В маім свеце з такімі, як ты, было скончана 1000 год таму. Але тут я літасціва дазволю табе быць маім слугой. Я буду надзвычай усцешаны быць карысным любым чынам. Для мяне гэта задавальненне, паверце». «Ціха, ты шмат размаўляеш. Слухай сваё першае заданне. Я бачу, мы ў вялікім горадзе. Зараз жа знайдзі для мяне калясніцу ці кілім-самалёт, ці добра навучанага дракона, ці што там выкарыстоўваюць каралеўскія шляхетныя асобы у вашай зямлі. А затым адвязі мяне туды, дзе я змагу знайсці адзенне, упрыгожанне і рабоў, адпаведна майму статусу. Заўтра я пачну захопліваць гэты свет. Я пайду і закажу брычку», – прамовіў дзядзька Эндру. «Стаять!» – сказала ведьмарка, якраз калі ён дайшоў да дзвярэй. «Нават і не думай аб здрадзе. Мае вочы бачаць скрозь сцены і сягаюць у розумы людзей. Мой позірк будзе на табе, куды б ты не пайшоў. Пры першым жа знаку непадпарадкавання я нашлю на цябе такі заклён, што ўсё, на што ты сядзеш, будзе як гарачае жалеза. А калі ты пакладзешся ў ложак, каля тваіх ног будуць нябачныя глыбы лёду. А цяпер пайшоў». Стары выйшаў, нагадваючы сабаку, што падціснуў хвост. Цяпер дзеці спужаліся. Раптам Джадзі скажа ім штосьці наконт таго, што адбылося ў лесе. Але, як аказалася, яна ніколі не ўзгадвала пра гэта ні тады, ні пасля. Я думаю, і Дыгары таксама, што розум вядзьмаркі быў так уладкаваны, што яна не магла ўвогуле запомніць тое ціхае месца. І неважна, як часта і як доўга яна б там была, яна ўсё адно нічога пра гэта не ўзгадае. Цяпер, калі ведьмарка засталася адна з дзецьмі, яна не звяртала на іх аніякай увагі, і гэта таксама было ёй уласціва.
У чарні яна не звяртала ўвагі на полі да самага канца, бо хацела скарыстацца дыгары. Цяпер, калі ў яе быў дядька Эндру, яна не заўважала дыгары. Думаю, большасць вядьмарак такія. Ім цікавыя рэчы ці людзі толькі калі іх можна выкарыстаць. Вядьмаркі неверагодна прагматычныя. Таму хвіліну ці дзве ў пакоі стаяла цішыня. Але потым, як Джадзіс пастуквала нагой, можна было сказаць, што яна траціць цярплівасць. Праз нейкі час яна сказала нібыта сама сабе: «Што гэты стары дурань робіць? Трэба было ўзяць безум». Не кінуўшы нават позірку на дзяцей, яна выйшла з пакоя. «Ух!» — з палёгкай выдыхнула Полі. «А цяпер я мушу ісці дамоў, позна ўжо. Ну і пападзе мне. Калі ласка, вельмі цябе прашу. Вярніся, як толькі здолееш», — узмаліўся дыгары. «Гэта проста катастроф. Нам трэба прыдумаць нейкі план». «Цяпер гэта справа твайго дзядзькі», — сказала Полі. «Гэта ён усё пачаў, дагуляўся з магіяй». «Але ты ўсё адно вернешся, так? Каб гэта ўсё правалілася. Ты не можаш пакінуць мяне аднаго». «Я пайду дамоў праз тунэль», — адказала Полі. «Так будзе найхутчэй. Калі ты хочаш, каб я вярнулася, думаю, табе варта перапрасіцца». «Перапрасіцца?» — усклікнуў дыгары. «Вы толькі паглядзіце, ну, і хіба гэта не па-дзявочаму? Што я зрабіў?» «О, вядома ж, ну нічога», — прамовіла Полі. «Толькі ледзь не адкруціў мне руку ў пакоі з васковымі фігурамі, як палахлівы хуліган. Проста стукнуў звонтым малатком, як поўны дурань. Проста павярнуўся назад, калі мы былі ў лесе, так што яна паспела схапіцца за цябе, перш чым мы ўскочылі ў азярко. Толькі і ўсяго». «Ой», — сказаў дыгары, «ну добра. Я перапрашаю. Я сапраўды прашу прабачэння за тое, што адбылося ў пакоі з васковымі фігурамі. Вось, ну, я попрасіў прабачэння. А цяпер, ну, прашу цябе, зрабі ласку, вяртайся. Я апынуўся ў жахлівай сітуацыі. Калі ты не вернешся, не разумею. Што можа з табой здарыцца? Это ж містер Кэтерлі будзе сядзець на гарачых крэслах і спаць у ледзяным ложку. Ці не так?» «Ды я не пра гэта», — сказаў дыгары. «Я турбуюся за маму. Што, калі гэтая істота зойдзе ў яе пакой? Яна можа да смерці яе спужаць». «Ой, разумею», — адказала Полі. «Добра. Абвесцім перамір'е. Я вярнуся, калі атрымаецца. Але цяпер я мушу ісці». І яна пролезла праз маленькія дзверы ў тунэль, гэтае цёмнае месца сярод бэлек, якое выглядала такім таямнічым некалькі гадзінаў таму, цяпер было звычайным і знаёмым. «Зараз мы мусім вярнуцца да дзядзькі Эндру. Яго беднае старое сэрца моцна тахкала, пакуль ён, пахістваючыся, спускаўся па лесвіцы з гарышча. Ён увесь час выціраў лоб насоўкай. Урэшце, дабраўшыся да сваёй спальні, якая была паверхам ніжэй, ён зачыніўся і перш за ўсё адшукаў у шафе бутэльку і келіх, якія заўсёды хаваў там, дзе цётка Леці не магла іх знайсці. Дядька Эндру наліў поўны келіх нейкага агіднага напою, якія п'юць дарослыя, і праглынуўся адным глытком. Потым глыбока ўздыхнуў.
Шчыра кажучы, сказаў ён сабе, я жудасна дрыжу, гэта вельмі шкодна ў маім веку. Ён наліў другі келіх і таксама выпіў. Потым пачаў пераапранацца. Вы ніколі не бачылі такога адзення, але я яго памятаю. Ён апрануў вельмі высокі, бліскучы, цвёрды каўнер, які прымушаў увесь час высока трымаць падбароддзе, надзеў белую камізэльку з узорам і ўладкаваў залаты ланцуг для гадзіннікаў поперак грудзей. Потым апрануў лепшы фрак, які трымаў для вяселляў і пахаванняў. Дастаў лепшы высокі капелюш і пачысціў яго. На туалетным століку стаяла ваза з кветкамі, пастаўленая цёткай Летці, і ён выцягнуў адну кветку і ваткнуў яе у петліцу. Затым дастаў з маленькай шуфлядкі чыстую насоўку, добрую, зараз такіх не набыць, і крапнуў на яе парфумы. Ён узяў манокль на шырокай чорнай стужцы і ўставіў яго ў вока. Пасля паглядзеў на сябе ў люстэрка. У дзяцей, як вы ведаеце, свая дурнота, у дарослых свая. У гэты момант дзядзька Эндру пачаў паводзіць сябе па-дурному вельмі характэрнай для дарослых манеры. Цяпер, калі ён больш не знаходзіўся в адным пакоі з вядзьмаркай, ён забыўся, як яна яго спалохала, і ўсё больш і больш думаў аб яе дзівоснай прыгажосці. Ён паўтараў і паўтараў сабе: «Шалёна прыгожая жанчына, сэр, шалёна прыгожая жанчына, выбітнае стварэнне». Таксама ён нейкім чынам забыўся, што гэта дзеці спрычыніліся да з'яўлення тут выбітнага стварэння. Ён пачуваўся, нібыта ён сам з дапамогай сваёй магіі выклікаў яе з невядомых сусветаў. «Эндру, даражэнькі», — сказаў ён сам сабе, гледзячы ў люстэрка, «ты пекельна добра выглядаеш для чалавека твайго ўзросту. Вы мужчына, які выглядае выключна, сэр». Бачце, гэты неразумны стары чалавек сапраўды пачынаў уяўляць, што вядзьмарка закахаецца ў яго. Напэўна, да гэтага мелі дачыненне два выпітыя келіхі, а таксама яго найлепшая вопратка. Але так ці іначай ён быў надзьмуты ад самазахаплення, як Паўлін. Менавіта таму ён і стаў чараўніком. Ён адамкнуў дзверы, спусціўся ўніз, паслаў пакаёўку па экіпаж, усе мелі шмат прыслугі ў тыя дні, і зазірнуў гасцёўню. Там, як ён і чакаў, была цётка Летці. Яна засяроджана зашывала матрац, што ляжаў на падлозе ля акна. «Ах, Летыцыя моя дарагая», — сказаў дзядзька Эндру, «мне трэба з'ездзіць у горад. Пазыч мне фунтаў 5, калі таго. Ну, будь добрай дзічынкай». Так ён вымаўляў «дзяўчынка». «Не, дарагі Эндру», — сказала тётка Летці, «я ўжо безліч разоў паўтарала, што не буду пазычаць грошы. Молю цябе, не стварай праблемы, моя дарагая дзічынка».
мовіў дядька Эндру, гэта вельмі важная справа. Ты паставіш мяне ў жудасна няёмкае становішча, калі не пазычыш. Эндру, прагаварыла цётка Леці, гледзячы проста яму ў твар. Я дзіўлюся, што табе не сорамна прасіць у мяне грошы. За гэтымі словамі хавалася доўгая нецікавая гісторыя ў стылі дарослых. Калі каротка, то дядька Эндру вёў справы дарагой Леці, ніколі не працаваў і часта выстаўляў вялікія рахункі на брэндзі і цыгары, якія цётка Леці аплочвала зноў і зноў. Гэтым ён зрабіў яе значна бяднейшай, чым 30 год таму. «Моя дарагая дзічынка», — сказаў дядька Эндру, — «ты не разумееш. У мяне сёння даволі непрадбачаныя выдаткі. Мне трэба зладзіць невялікую забаву. Ну, давай, не будь занудай». «І кого ж ты збіраешся забаўляць, Эндру?» — запыталася цётка Леці. Толькі што да мяне прыбыў надзвычайны госць». «Надзвычайная лухта», — сказала цётка Леці. «У дзверы за апошнюю гадзіну ніхто не званіў». У гэты момант дзверы раптоўна расчыніліся. Цётка Леці азірнулася і са здзіўленнем пабачыла, што на парозе стаіць высачэзная жанчына, багата і пышна апранутая, рукі аголеныя, вочы гараць. Гэта была вядзьмарка. Раздзел 7. Што здарылася ля ўваходных дзвярэй? «Колькі я мушу чакаць на сваю калясніцу, раб!» — загрымела вядьмарка. Дядька Эндру адступіў. Цяпер, калі яна стаяла тут, усе дурныя думкі, што былі ў яго, калі ён глядзеўся ў люстэрка, выветрыліся. Але цётка Леці адразу паднялася з каленяў, выйшла на сярэдзіну пакоя. «Хто гэтая маладая асоба, магу я запытацца, Эндру?» — сказала цётка Леці. «Видная замежница, вельмі важная асоба», — запыкаў той. «Безглуздзіца», — адказала цётка Леці, павярнуўшыся да вядзьмаркі, загадала: «Зараз жа прэч з майго дому, бессаромная дзеўка, інакш я паклічу паліцыю». Яна падумала, што вядзьмарка, напэўна, з цырку, і ёй вельмі не падабаліся аголеныя рукі. «Што гэта за жанчына?» — запыталася Джадзіс. «На калені, нягодніца, пакуль я цябе не пракляла!» «Ніякай клядзьбы ў гэтым доме, юная ледзі», — сказала цётка. Як падалося дзядзьку Эндру, каралева імгненна стала яшчэ вышэй ростам. Агонь жахаў з яе вачэй. Яна выпрастала руку з тым жа самым жэстам і жахлівымі словамі, якія нядаўна ператварылі ў пыл брамы палаца ў чарне. Але нічога не адбылося. Толькі цётка Леці, мяркуючы, што тыя страшэнныя словы мусілі быць звычайныя, зазначыла: «Я так і думала. Гэтая жанчына п'яная, п'яная. Яна нават не можа разборліва гаварыць». Напэўна, это быў жахлівы момант для вядзьмаркі. Яна раптоўна зразумела, што яе ўменне ператвараць людзей у пыл, якое дзейнічала ў яе свеце, не працуе ў нашым. Але яна не разгубілася. Джадзіс рынулася наперад, схапіла цётку Леці за шыю і калені, падняла над галавой, нібыта яна была не цяжэйшая за ляльку, і кінула яе праз пакой.
Цётка Леці ўсё яшчэ ляцела, калі служанка, у якой выдалася на дзіва захапляльная раніца, прасунула галаву ў дзверы і сказала: «Выбачайце, сэр, экіпаж прыбыў». «Вядзі, раб!» – загадала ведьмарка дядьку Эндру. Ён пачаў мармытаць нешта накшталт: «Недаравальны гвалт, мушу выказаць глыбокую заклапочанасць». Але ад адзінага позірку Джадзіс у яго заняло мову. Каралева рушыла наперад, дядька Эндру затэпаў за ёй, Дыгары збягаў па лесвіцы менавіта ў час, калі за імі зачыніліся дзверы. «Нішто сабе», – сказаў ён, – «яна гуляе па Лондоне з дзядзькам Эндру. Што ж цяпер будзе?» «Ой», – сказала служанка, у якой сапраўды быў, надзвычайны дзень. «Здаецца, міс Кэтерлі выцялася». Таму яны абодва паспяшаліся ў гасцёўню, каб паглядзець, што адбылося. Калі б цётка Леці звалілася на голыя дошкі ці нават на дыван, я мяркую, усе яе косткі былі пераламаныя. Але, дзякуючы неверагодна шчасліваму выпадку, яна ўпала на матрац. Цётка Леці была вельмі моцнай старой. Цёткі такія часта былі ў тыя дні. Панюхаўшы нашатырнага спірту і пасядзеўшы спакойна пару хвілін, яна сказала, што ў яе ўсё добра, акрамя некалькіх сінякоў. Вельмі хутка яна ўзяла сітуацыю пад кантроль. «Сара», – загадала яна служанцы, у якой ніколі не было такога цікавага дня, «зараз жа пайдзі ў паліцыю і скажы, што на свабодзе разгульвае небяспечная звар'яцелая асоба. Я сама занясу абед місіс Кёрк». Місіс Кёрк была мамай Дыгары. Пасля таго, як ёй занеслі абед, хлопчык і цётка Леці паелі самі. Потым Дыгары моцна задумаўся. Праблема была ў тым, як вярнуць вядзьмарку ў яе ўласны свет, або, прынамсі, прыбраць яе з нашага свету як мага хутчэй. Што б не адбылося, нельга дазволіць ёй шалець у доме. Нельга дапусціць, каб маці пабачыла яе. І калі магчыма, нельга дапусціць, каб яна разнесла Лондан. Дыгара не было ў гасцёўні, калі вядзьмарка спрабавала праклясці цётку Леці, але ён бачыў, як яна зруйнавала брамы ў чарне. Ён усвядоміў яе жудасную моц і не ведаў, што яна яе страціла, з'явіўшыся ў нашым свеце. І ён дакладна ведаў, што вядзьмарка збіралася захапіць наш свет. У гэты момант яна, напэўна, ўжо магла знішчыць Букінгемскі палац ці дом парламента. І можна не сумнявацца, што вялікая колькасць паліцэйскіх паспела ператварыцца ў маленькія кубкі пылу і выглядала на тое, што ён нічога не можа з гэтым зрабіць. Але пярсцёнкі, здаецца, працуюць як магніты, думаў Дыгары. Калі б я толькі мог дакрануцца да яе і надзець мой жоўты пярсцёнак, тады б мы абодва апынуліся ў лесе паміж сусветамі. Цікава, яна там ізноў саслабне? На яе так дзейнічае тое месца? Ці гэта адбываецца толькі таму, што яе вырвалі з яе ўласнага свету? Мяркую, давядзецца рызыкнуць. Як знайсці гэтую пачвару? Я думаю, што цётка Леці дазволіць мне сысці, пакуль я не скажу, куды іду. І ў мяне ёсць толькі 2 пенсы. Не ведаю, колькі спатрэбіцца грошай на аўтобусы і трамваі, калі я збіраюся шукаць па ўсім Лондоне.
У любым выпадку у мяне няма ніякай ідэі, дзе шукаць. Цікава, дзядзька Эндру яшчэ з ёй? Такім чынам яму заставалася толькі чакаць і спадзявацца, што дзядзька Эндру і вядзьмарка вернуцца. Тады ён выбежыць, учэпіцца за вядзьмарку і надзене свой жоўты пярсцёнак, перш чым яна паспее зайсці ў дом. Это азначала, што Дыгары мусіў пільнаваць галоўныя дзверы, як котка пільнуе каля мышынай нары. Нельга пакідаць свой пост ні на хвіліну, таму ён пайшоў у гасцёўню і, як кажуць, прыляпіўся да акна. Акно было паўкруглым, і з яго можна было пабачыць прыступкі ля ўваходных дзвярэй і всю вуліцу. Такім чынам ніхто не мог падысці да ўваходу незаўважаным. Цікава, што робіць Полі, спрабаваў здагадацца Дыгары. Ён шмат разважаў пра гэта першыя паўгадзіны, якія ішлі вельмі марудна. Але вам не трэба здагадвацца, бо я распавяду. Полі спазнілася на абед, прыйшла з наскрозь прамоклымі чаравікамі і панчохамі, і калі яе запыталіся, дзе яна была і што ж такое яна рабіла, дзяўчынка адказала, што гуляла з Дыгары кёркам. У адказ на наступнае пытанне яна сказала, што прамачыла ногі ў азярцы і што азярцо было ў лесе. Калі яе запыталіся, дзе той лес, яна сказала, што не ведае. Калі яе запыталіся, ці быў гэта адзін з паркаў, яна даволі праўдзіва адказала, што магчыма, гэта можна назваць паркам. З усяго гэтага Поліна маці зразумела, што Полі, не паведаміўшы нікому, пайшла ў невядомую ёй частку Лондона, трапіла ў незнаёмы парк і скакала там па лужынах. Ёй сказалі, што яна кепска сябе паводзіла і што ёй больш не дазволяць гуляць з гэтым кёркам, калі штосьці падобнае калі-небудзь адбудзецца яшчэ раз. Потым ёй далі абед, але без аніякіх прысмакаў, і адправілі на цэлыя 2 гадзіны ў ложак. У тыя дні такое здаралася даволі часта. Такім чынам, пакуль Дыгары назіраў за вуліцай з акна ў гасцёўні, Полі ляжала ў ложку, і абодва думалі, як жахліва павольна можа ісці час. Мяркую, асабіста мне было б лепей на месцы Полі. Ёй толькі трэба было дачакацца канца сваіх 2 гадзінаў, а Дыгары кожныя некалькі хвілін чуў за рогам ці фурманку, ці фургон булачніка або мясніка і думаў, вось яна. А пасля высвятлялася, што гэта не так. А між гэтымі фальшывымі трывогамі, здавалася, бясконца цікаў гадзіннік, вялікая муха, вышэй, чым можна было яе дастаць, білася аб шкло. Это быў адзін з тых дамоў, якіх пасля абеду бывае вельмі ціха і дзе заўсёды пахне варанай баранінай. Падчас гэтага доўгага ўзірання і чакання адбылося маленькае здарэнне, пра якое варта распавесці, бо праз яго нешта істотнае адбылося пазней. Прыйшла лэдзі з вінаградам для маці Дыгары, і паколькі дзверы ў абедзенную залу былі адчыненыя, Дыгары ненаўмысна падслухаў, як цётка Лэці і тая жанчына размаўлялі ў вітальні. Які цудоўны вінаград, пачуўся голас цёткі Лэці, ён будзе ёй карысны. Бедная дарагая Мэйбл, баюся, ёй цяпер дапамаглі б толькі плады з краю вечнай маладосці. У гэтым свеце ўжо нішто не... Тут яны абедзве панізілі голас і гаварылі далей,
але ўжо не было чуваць. Калі б дыгары пачуў словы пра край вечнай маладосці яшчэ пару дзён таму, Ён падумаў бы, што цётка Леці проста кажа, не маючы на ўвазе анічога дакладнага у стылі дарослых, і гэта яго не зацікавіла б. Ён амаль так жа паставіўся да гэтага і зараз. Але раптоўна ў яго галаве ўспыхнула думка. Цяпер ён ведаў, нават калі цётка Леці не ведала, што іншыя сусветы сапраўды існуюць. І ён нават быў у адным з іх. Такім чынам дзесьці можа існаваць сапраўдны край вечнай маладосці. Там можа быць усё, што заўгодна. У нейкім іншым свеце могуць расці плады, здольныя ацаліць яго маці. І, вы ведаеце, як гэта бывае, калі вы пачынаеце спадзявацца атрымаць штосьці, чаго вы адчайна прагнеце, і змагаецеся са спадзяваннем, бо так часта расчароўваліся раней. Вось як адчуваў сябе дыгары. Але задушыць надзею не атрымлівалася. Раптам гэта можа стаць праўдай. Столькі дзіўных рэчаў ужо адбылося, і ў яго былі чароўныя пярсцёнкі. Праз азёры ў лесе можна трапіць у іншыя сусветы. Ён мог паспытаць іх усе, і потым з маці всё зноў будзе добра, всё зноў будзе правільна. Ён і думаць забыў аб паляванні на вядзьмарку. Яго рука ўжо цягнулася да кішэні, дзе быў жоўты пярсцёнак, калі ён раптоўна пачуў пошчак капытоў. Ай, што гэта, падумаў дыгары, пажарныя? Цікава, які дом загарэўся. Не, гук набліжаецца сюды. Гэта яна. Мне не трэба казаць вам, каго ён меў на ўвазе. Спачатку паказалася двухколка, на месцы фурмана нікога не было, на даху, не седзячы, а стоячы, нахіліўшыся з зайздросным пачуццём раўнавагі, калі двухколка на поўнай хуткасці павярнула з-за рога так, што адно кола апынулася ў паветры, была Джадзіс, каралева каралеў і жах чарна. Яна шчэрыла зубы, яе вочы ззялі, як полымя, а доўгія валасы трапяталіся за спіны, як хвост каметы. Ведьмарка безлітасна хвастала коня пугай, яго чырвоныя ноздры шырока раздзімаліся, а бакі былі пакрытыя пенай. Абмінуўшы ліхтар на некалькі сантыметраў, конь шалёна падляцеў да дзвярэй і ўзняўся на дыбкі. Двухколка ударылася ў ліхтар і разляцелася. Ведьмарка так, што ва ўсіх захапіла дых, саскочыла з двухколкі якраз у час і апынулася на спіне коня. Яна ўладкавалася верхам і нахілілася, нашэптваючы нешта ў яго вуха. Напэўна, тое, што яна сказала, было не для таго, каб супакоіць, але каб раз'юшыць. Праз імгненне конь зноў быў на задніх нагах, і яго іржанне было падобным да крыку. Ён быў адным шалёным клубком капытоў, зубоў, вачэй і растрапанай грывы. Толькі выбітны вершнік здолеў быў седзець у яго на спіне. Не паспеў дыгар перавесці дух, як адбылося шмат іншага. Другая двухколка з разлёту спынілася ля першай,
Адтуль выскочылі тоўсты мужчына ў фраку і паліцэйскі. Потым прымчала трэцяя двухколка з яшчэ двума паліцэйскімі. Пасля з'явілася каля 20 чалавек на роварах, збольшага рассыльныя. Все яны званілі ў званкі, крычалі, свісталі. Апошнім з'явіўся натоўп пешых людзей. Все вельмі разгарачыліся ад бегу, але відавочна атрымлівалі асалоду. Ва ўсіх дамах на вуліцы зачыніліся вокны, і служанкі ці дварэцкія ўзніклі ля кожных дзвярэй. Яны хацелі паглядзець на шоу. Тым часам з-пад абломкаў першай двухколкі пачаў выбірацца стары джентльмен. Некалькі чалавек кінуліся яму дапамагаць, але паколькі хтосьці цягнуў яго ў адзін бок, а хтосьці ў іншы, то ён хутчэй бы выбраўся сам. Дыгары падумаў, што стары джентльмен — гэта, пэўна, дзядзька Эндру. Але аблічча таго не было відаць, яго высокі капялюш быў насунуты на твар. Дыгары выбег і далучыўся да натоўпу. «Это тая жанчына, гэта яна!» — крычаў тоўсты чалавек, паказваючы на Джадзіс. «Рабіце вашу працу, канстэбль! Яна скрала з маёй крамы рэчы, якія каштуюць 1000 фунтаў. Паглядзіце на маціцовыя пацеркі вакол яе шыі, яны мае! А яшчэ яна ударыла мяне ў вока, і там цяпер сіняк!» «Сапраўды, начальнік», — прамовіў нехта з натоўпу, — «выдатны сіняк! Файны мусіў быць удар! Такая моц! Вам варта прыкласці да яго сыры біфштэкс, містер! Вось што трэба зрабіць!» — параіў хлопец з крамкі мясніка. «Так», — сказаў самы галоўны паліцэйскі, — «што тут адбываецца?» «Я распавяду вам, яна», — пачаў таўстун, але нехта крыкнуў: «Не дайце таму старому тыпу ўцячы! Гэта ён падбухторыў яе!» Стары джентльмен, які дакладна быў дзядзькам Эндру, толькі што здолеў падняцца і цёр сінякі. «Слухайце», — мовіў паліцэйскі, павярнуўшыся да яго, — «што тут адбываецца?» Пачуўся голас дзядзькі Эндру знутры капелюша. «Хопіць!» — строга сказаў паліцэйскі. «Тут вам не жартачкі. Здыміце гэты капелюш». Это было прасцей сказаць, чым зрабіць. Але праз некалькі хвілін няўдалага змагання з капелюшом два іншыя паліцэйскія сцягнулі яго, ухапіўшыся па краях. «Дзякую, дзякую», — прагаварыў дзядзька Эндру. «Дзякую, я жудасна пацярпеў. Калі б нехта наліў мне невялічкую шкляначку брэндзі». «Падыдзіце да мяне, зрабіце ласку», — сказаў паліцэйскі і дастаў вельмі вялікі нататнік і вельмі маленькі аловак. «Ці вы адказваеце за гэтую маладую жанчыну?» «Асцярожна!» — крыкнула некалькі галасоў, і паліцэйскі паспеў адскочыць назад. Конь спрабаваў пацэліць у яго і брыкнуць, што, магчыма, забіла паліцэйскага. Потым ведьмарка развярнула коня так, каб быць тварам да натоўпу. У яе ў руцэ быў доўгі бліскучы нож, якім яна абсякала з коня рэшткі вупражы. У гэты час Дыгары спрабаваў прабрацца туды, дзе б ён змог дакрануцца да ведьмаркі. Было складана, бо перашкаджаў натоўп, а каб падысці з іншага боку, яму давялося праціснуцца паміж конскімі капытамі і агароджай вакол дома. Калі вы хоць штосьці ведаеце пра коней, і асабліва калі б вы пабачылі, які раз'ятраны быў конь у той момант, вы б зразумелі, наколькі рызыкоўна было так рабіць. Дыгары шмат ведаў пра коней, але ён сцяў зубы і рыхтаваўся рвануць наперад, як толькі будзе зручны момант. Чырванатвары мужчына ў кацялку пракладваў сабе дарогу праз натоўп. «Добрага здароўечка», — сказаў ён паліцэйскаму, «гэна мой конь, і гэна маю брычку яна разнесла ўшчэнт.
Хвіліначку, калі ласка, хвіліначку, адказаў паліцэйскі. Але хвіліначкі няма, сказаў вознік. Я ведаю гэнага каня лепей за вас. Ягоны родны бацька быў баявым канём ахвіцэра кавалерыі. Ага, а і калі гэтая кабеціна і далей будзе злаваць яго, тут станецца забойства. Пусціце мяне туды. Паліцэйскі быў толькі рады скарыстацца момантам, каб адысці ад каня. Вознік падышоў бліжэй, паглядзеў на Джадзіс і мовіў спакойным голасам: «Слухайце, паненка, дайце я яго падтрымаю, а вы злазьце. Вы ж, відаць, з культурнай сям'і. Нашто вам увесь гэны вэрхал, а? Ідзіце вы лепш дадому, запарце сабе гарбаткі з варэннем, адпачніце, вам адразу палягчэе». Ён працягнуў руку да галавы каня і прашаптаў: «Ціха, грэзьце Косю, супакойся». Тут вядзьмарка ўпершыню загаварыла: «Сабака!» Яе голас зазвінеў над вуліцай. «Сабака! Прыбяры рукі ад каралеўскага баявога каня! Я імператрыца Джадзіс!» Раздзел 8. Бітва каля ліхтара. «Глядзі ты, яе імператорская вялікасць!» — крыкнуў нехта. Іншы голас выгукнуў: «Тройчы ура імператрыцы!» І даволі шмат галасоў далучылася. Твар вядзьмаркі крыху паружавеў, і яна ледзь заўважна пакланілася. Але вітальныя крыкі раптам замяніла хваля смеху. І яна зразумела, што з яе проста здзекуюцца. Выраз яе аблічча змяніўся. Яна перакінула нож у левую руку. Потым без папярэджання яна зрабіла нешта зусім нечаканае. Лёгка, без высілкаў, нібыта гэта была самая звычайная рэч у свеце, вядзьмарка выцягнула правую руку і адарвала адзін з прутоў ад ліхтарнага слупа. Калі яна і страціла чароўную сілу ў нашым свеце, дык не страціла сваёй уласнай і магла зламаць жалезны прут, нібыта трысцінку. Яна падкінула сваю новую зброю ў паветра і злавіла яе. «Вось мой шанец», — падумаў Дыгары. Ён пачаў прабірацца паміж канём і агароджай, калі б толькі шалёная жывёла імгненне пастаяла спакойна, каб можна было ўхапіцца за пяту вядзьмаркі. Пакуль ён прабіраўся, пачуўся агідны трэск і цяжкі глухі ўдар. Вядзьмарка апусціла прут на шалом галоўнага паліцэйскага. Той зваліўся, як кеглем. «Хутчэй, Дыгары, гэта трэба спыніць!» Пачуўся голас за ім. Гэта была Полі, якая, як толькі ёй дазволілі ўстаць з ложка, паспяшалася сюды. «На цябе заўсёды можна спадзявацца», — сказаў Дыгары. «Трымайся побач, табе трэба будзе паклапаціцца пра пярсцёнак. Жоўты, не забудзься, і не надзявай яго, пакуль я не крыкну». Трэск пачуўся яшчэ раз. Яшчэ адзін паліцэйскі быў скрышаны, натоўп узняў раз'юшаны роў. «Сцягніце яе ўніз, бярыце камяні, выклічце вайскоўцаў!» Але большасць людзей уцякала як мага далей. Вознік аказаўся самым адважным з прысутных. Ён заставаўся побач з канём, ухіляючыся ад прута і спрабуючы ухапіць агрэста за галаву. Натоўп свістаў і лямантаваў. Над галавой Дыгары пранёсся камень. Потым пачуўся голас вядзьмаркі, зычны, як вялікі звон, які гучаў так, нібыта яна была амаль шчаслівай. «Вы смеце! Вы дорага заплаціце за гэта!
калі я захаплю ваш свет, ад вашага гораду не застанецца ні каменя. Ён будзе як Чарн, як Фелінда, як Сарлой, як Брамендин. Дыгары нарэшце ўхапіў яе за шчыкалатку. Яна адпіхнулася пятой і ударыла яго ў вусны. Ад болю ён адпусціў яе. Вусны былі разбіты, а рот поўны крыві. Недзе блізка пачуўся голас дзядзькі Эндру. «Мадам, моя дорогая юная леди, молю вас, возьмите себе ў руки». Дыгар ізноў схапіў вядзьмарку і зноў быў адкінуты. Усё больш людзей падала ад удараў жалезнага прута. Дыгар паспрабаваў трэці раз, учапіўся за яе пяту, як клешчы крыкнуў Полі: «Давай!» Потым злыя спалоханыя твары зніклі. Злыя спалоханыя галасы сціхлі. Усе, акрамя голасу дзядзькі Эндру. Ён скуголіў зусім побач з Дыгары. «Ох, что это, что, трызненне? Ці гэта конец? Я не могу гэтага вынесці. Это несправядліва. Я ніколі не хотел быть чараўніком. Это все непоразумение, это все моя хросная. Я буду это аспрэчваць. И при моем стане здоровья и вельмі старая сям'я з Дорсетшира». Толькі дзядзькі тут не хапала, падумаў Дыгары. Мы не збіраліся яго браць. Вось дык пікнічок атрымаецца. «Полі, ты тут?» «Так, тут, перастань піхацца». «Я не піхаюся», – пачаў Дыгар, але не паспеў ён нічога дадаць, як іх галовы з'явіліся у цёплым зялёным сонечным святле лесу. І калі яны выбраліся з азярка, Полі закрычала: «Глядзі! Мы перанеслі сюды і коня, і містера Кэттерлі, і возніка. Добры улов атрымаўся». Як толькі вядзьмарка пабачыла, што яна зноў у лесе, яна пабялела і нахілілася, укнуўшыся у грыву коня. Было відавочна, што ёй смяротна кепска. Дзядзьку Эндру біла дрыготка, але агрэст трасянуў галавой, весёла заржаў і, здавалася, выдатна пачуваўся. Ён супакоіўся ўпершыню з таго часу, як яго пабачыў Дыгары. Яго вушы, якія былі шчыльна прыціснутыя да галавы, выпрасталіся, а з вачэй знік агонь. «Вось так, хлопча», – мовіў вознік, паляпваючы агрэста па шыі. «Вось так, лепей, супакойся». Агрэсту зрабіў самую натуральную рэч у свеце. Ён моцна хацеў піць, што не дзіўна, і таму павольна пайшоў да бліжэйшага азярка, ступіў яго, каб папіць. Дыгары ўсё яшчэ трымаўся за пяту вядзьмаркі, а Полі трымалася за яго руку. Вознік дакрануўся адной рукой да агрэста, а дзядзька Эндру, ўсё яшчэ моцна дрыжучы, проста ўчапіўся за яго другую руку. «Хутчэй», – сказала Полі, зірнуўшы на Дыгары, – «зялёныя». Такім чынам у коня не атрымалася папіць. Замест гэтага ўсю кампанію зацягнула ў цемру. Агрэст іржаў, дзядзька Эндру хныкаў, Дыгары сказаў: «Нам проста пашанцавала». На кароткі час стала ціха, потым Полі сказала: «Ці мы не павінны былі ўжо апынуцца там? Здаецца, мы ўсё-такі недзе апынуліся», – сказаў Дыгары. «Прынамсі, я стаю на нечым цвёрдым». «О, я таксама.
Цяпер я гэта адчуваю, адказала Полі. Але чаму тут так цёмна? Ты думаеш, мы патрапілі не ў тое азярко? Магчыма, гэта чарн, сказаў Дыгары. Толькі мы вярнуліся ў сярэдзіне ночы. Гэта не чар. Пачуўся голас вядзьмаркі, гэта пусты свет. Гэта нічога. І сапраўды, гэтае месца вельмі моцна нагадвала нішто. Не было зор. Было так цёмна, што яны не бачылі адно аднаго, і не было розніцы, расплюшчыў ты вочы ці заплюшчыў. Пад іх нагамі было сцюдзёнае плоскае нешта, што магло быць глебай, але дакладна не было травой. Паветра было астылым і сухім, ветру не было. Мяне напаткаў мой лёс, сказала ведьмарка. О, не кажыце так, прабулькатаў дядька Эндру. Моя дарагая юная лэдзі, малю, не кажыце такіх рэчаў. Всё не можа быць так кепска. Ах, вознік, дружа мой, ці няма ў цябе з сабой беклашкі? Кропля брэндзі, якраз тое, што мне трэба. Эй, пачуўся голас возніка. Супакойцеся. Ніхто нічога не зламаў. Добра. Ну, хаця б за гэта можна падзякаваць. Пасля такого падзення большага нельга і пажадаць. Цяпер, калі мы зваліліся ў нешта выкапанае, можа, ў новую станцыю метро, хтосьці хутка прыйдзе і выцягне нас. А калі мы памерлі, што, вядома, магло здарыцца, ну, вы мусіце памятаць, што ў моры яшчэ горшыя рэчы здараюцца. Да і ўсе калі-небудзь паміраюць. Няма чаго гэтага баяцца, калі вы пражылі прыстойнае жыццё. Як на мяне, лепшае, што мы можам зрабіць, каб заняць час, гэта заспяваць хваласпеў. Вознік так і зрабіў. Ён адразу ж заспяваў гімн падзякі, які спяваюць падчас збору ўраджаю пра плады зямлі, ужо сабраныя з палёў. Гімн не вельмі пасаваў да месца, у якім, здавалася, ад пачатку часоў ніколі нічога не расло. Але гэта быў спеў, які вознік памятаў найлепей. У яго быў прыемны голас, і дзеці далучыліся, гэта вельмі падбадзёрвала. Дядька Эндру і вядзьмарка маўчалі. Бліжэй да канца гімна Дыгары адчуў, як хтосьці торгае яго за локаць. І па паху брэндзі, цыгары, парфумы ён зразумеў, што гэта дядька Эндру. Дядька Эндру асцярожна пацягнуў яго ў бок ад іншых. Калі яны крыху адышлі, стары прашаптаў самае вуха Дыгары: «Слухай, хлопчык мой, надзень свой пярсцёнак, давай адсюль выбірацца». Але ў вядзьмаркі быў вельмі добры слых. «Дурань!» Пачуўся яе голас, і яна саскочыла з каня. «Ты забыўся, што я магу пачуць думкі? Отпусти хлопца! Калі ты паспрабуеш здрадзіць мне, моя помста будзе такой, пра якую не чулі ў ніводным сусвеце ад пачатку часоў. І, дадаў Дыгары, калі вы думаеце, што я такая гнюсная свіння, што магу знікнуць, пакінуўшы полі і возніка і каня ў такім месцы, вы моцна памыляецеся. Ты вельмі непаслухмяны і дзёрзкі маленькі хлопчык, сказаў дядька Эндру. Ціха!
мовіў вознік. Яны все прыслухаліся. У цемры нешта адбывалася. Чысці голас заспяваў. Ён быў вельмі далёка, і Дыгары не мог разабрацца, адкуль ён ішоў. Здавалася, што гук чуецца адразу адусюль. Часам Дыгары думаў, што спеў ішоў ад зямлі пад іх нагамі. Ніжэйшыя ноты былі дастаткова глыбокія, каб быць голасам самой зямлі. Словаў не было. Нават мелодыі амаль не было. Але гэта быў непараўнальны, найпрыгажэйшы гук, які ён калі-небудзь чуў. Ён быў такі прыгожы, што Дыгары ледзь мог яго вытрымаць. Каню, здавалася, спеў таксама падабаўся. Ён заржаў так, як заржаў бы конь, які, адпрацаваўшы гады, у двухколцы вярнуўся назад на старое поле, дзе ён забаўляўся, калі быў жарабём, і пабачыў, як той, каго ён памятаў і любіў, ідзе да яго праз поле і нясе яму кавалак цукру. «Ого», – сказаў вознік, – «а, ці ж не прыгажосць?» Потым адначасова здарылася два цуды. Спачатку да першага голасу раптоўна далучыліся і іншыя. Загучала столькі галасоў, што іх немагчыма было палічыць. Яны былі ў гармоніі з першым, але значна вышэйшыя, звонкія, трапяткія, срэбныя галасы. Другім цудам было тое, што чарната над галавой уся адразу зазіхацела зоркамі. Яны з'явіліся в адно імгненне. Толькі што не было нічога, і раптам узніклі тысячы і тысячы кропак святла. Зоркі, сузор'і і планеты, ярчэйшыя і большыя за любую ў нашым свеце. Аблокаў не было. Калі б вы бачылі і чулі гэта, як бачыў і чуў Дыгары, вы былі б упэўненыя, што гэта спявалі самі зоры, і што менавіта той глыбокі першы голас зрабіў так, каб яны заспявалі і заззялі. Я б намагаўся пражыць лепшае жыццё, каб ведаў, што такое існуе. Першы голас станавіўся грамчэйшы, іншыя галасы пачалі сціхаць, але цуды не скончыліся. Далёка, ля самага краю, неба пакрыху шарэла. Пачаў дзьмуць лёгкі, свежы ветрык, неба павольна і паступова святлела, і на яго фоне вымалёўваліся абрысы ўзгоркаў. Увесь час голас працягваў спяваць. У хуткім часе яны ўжо маглі бачыць твары адзін аднаго. Дзеці і вознік стаялі з разяўленымі ратамі, іх вочы ззялі. Яны быццам пілі гук і выглядалі так, нібыта гэты спеў ім штосьці нагадваў. Рот дзядзькі Эндры таксама быў разяўлены, але не ад радасці. У яго проста адвісла сківіца. Ён згорбіўся, калені дрыжалі, яму не падабаўся голас. Калі б дзядзька мог схавацца ад яго, залезці ў нейкую нару, ён бы так і зрабіў, а вядзьмарка выглядала так, нібыта яна ў нейкім сэнсе разумела гэтыя гукі лепш за ўсіх астатніх. Яе рот быў закрыты, вусны сцяты і кулакі сціснутыя. Як толькі спеў пачаўся, яна адчула, што ўвесь гэты свет напоўніўся магіяй.
адрознай і мацнейшай за ейную. Джадис ненавидела гэтую магію. Яна разнесла б увесь гэты свет ці ўсе сусветы, каб толькі спеў спыніўся. А конь стрыг вушамі, раз-пораз ён пырхаў і біў ногой па зямлі. Ён больш не выглядаў, як стомлены стары конь возніка. Цяпер бы вы лёгка паверылі, што яго бацька быў баявым канём. На ўсходзе неба з белага стала ружовым, а пасля залатым. Голас грамчэў і грамчэў, пакуль ад яго не задрыжэла паветра. І калі ён узнёсся да невыразна цудоўнага і найбольш велічнага гуку з усіх, якія чуліся дагэтуль, узышло сонца. Дыгары ніколі не бачыў такога сонца. Сонца над руінамі чарна выглядала старэйшым за нашае, а гэтае глядзелася маладзейшым. Можна было ўявіць, што яно, узыходзячы, смяецца ад радасці. І калі яго праменне рассыпалася панад зямлёй, вандроўнікі ўпершыню пабачылі, да чаго падобнае месца, у якім яны знаходзіліся. Это была даліна, праз якую на ўсход да сонца вялася шырокая хуткая рака. На поўдні былі горы, на поўначы ўзгоркі, але ў даліне былі толькі глеба, скалы і вада. Ані дрэва, ані кустоўя, ані травінкі. Глеба была розных колераў, яны былі свежыя, яскравыя, жывыя. Гэты краявід захапіў бы вас, але толькі да той пары, пакуль бы вы не пабачылі таго, хто спяваў, бо пасля вы забыліся б на ўсё ў свеце. Гэта быў леў, велізарны, з пышнай грывай, светлы. Ён стаяў, павярнуўшыся да сонца, яго пашча была шырока адкрытая ў спеве. Ён быў прыкладна 300 метрах. «Гэта жахлівы свет», – прамовіла вядзьмарка. «Трэба зараз жа ўцякаць, падрыхтуйце заклёны». «Я цалкам згодны з вамі, мадам», – зазначыў дзядзька Эндру. «Наймярзотнейшае месца, ніякай цывілізацыі. Калі б я быў маладзейшы, меў бы стрэльбу». «Вы сур'ёзна?» – здзівіўся вознік. «Вы ж не думаеце, што змаглі б застрэліць яго?» «Хто ж гэта наважыцца?» – сказала Полі. «Давай, чаруй, стары дурань!» – загадала Джадис. «Вядома, мадам», – сказаў дзядзька Эндру, – «трэба, каб дзеці даткнуліся да мяне. Ды гары, надзень пярсцёнак, які прывядзе нас дадому». Ён хацеў знікнуць без вядзьмаркі. «Дык гэта пярсцёнкі так!» – ускрыкнула Джадис. Яна б засунула рукі ў кішэні Дыгары хутчэй, чым вы пікнулі, але Дыгары схапіў Полі і закрычаў назад. «Калі нехта з вас дваіх падыдзе хоць на сантыметр бліжэй, мы двое знікнем, і вы нас заўсёды застанецеся тут. Так, у мяне ў кішэні пярсцёнак, які перанясе мяне і Полі дадому. І зірніце! Я гатовы ў любы момант гэта зрабіць. Таму трымайцеся далей». «Мне шкада вас». Ён паглядзеў на возніка і коня. «Але я не магу нічога зрабіць». «А што тычыцца вас дваіх?» Ён паглядзеў на дзядзьку Эндру і каралеву.
Вы абодва чараўнікі, таму вам спадабаецца кампанія адно аднаго. Ціха вы ўсе, сказаў вознік. Я хачу паслухаць музыку, бо цяпер спеў змяніўся. Раздзел 9. Узнікненне Нарніі. Леў хадзіў узад уперад па пустой зямлі і спяваў новую песню. Яна была цішэйшая і больш мілагучная за тую, якой ён выклікаў зоры і сонца. Гэта была пяшчотная, бруістая музыка. І падчас ягоных спеваў даліна пакрывалася зялёнай травой. Трава расцякалася ад ільва, як вада. Нібыта хвалі яна дасягнула спачатку маленькіх узгоркаў, а затым ніжніх схілаў далёкіх гор, з кожным імгненнем робячы гэты малады свет усё больш прывабным. Цяпер было чуваць, як лёгкі вецер гойдае траву. Неўзабаве апроч яе з'явіліся і іншыя расліны. Вышэйшыя схілы гор пацямнелі ад верасу. У даліне з'явіліся выспачкі больш шорсткай і шчаціністай зеляніны. Дыгары не разумеў, што гэта, пакуль такая выспачка не пачала з'яўляцца каля іх. Это было маленькае завостранае нешта, што раскідвала дзясяткі атожылкаў, якія пакрываліся зелянінай, і расло з хуткасцю прыкладна некалькі сантыметраў кожныя пару секундаў. Цяпер вакол дыгары было некалькі тузінаў такіх штук. Калі яны сталі прыкладна ростам з яго, ён зразумеў, што гэта дрэвы, усклікнуў ён. Было шкада, як пасля казала Полі, што ім не далі спакойна на гэта ўсё паглядзець. Як толькі дыгары сказаў дрэвы, яму адразу давялося адскочыць, бо дзядзька Эндру падбіраўся да яго, каб залезці ў кішэню. Нават калі б манеўр атрымаўся, гэта не вельмі б дапамагло. Дзядзька Эндру хацеў залезці ў правую кішэню дыгары, бо ўсё яшчэ думаў, што зялёныя пярсцёнкі пераносяць дадому. Але дыгары ўвогуле не хацеў, каб іх скралі. «Стаять!» — крикнула ведьмарка. «Назад! Не, яшчэ далей! Калі хто-небудзь падыдзе да дзяцей бліжэй, чым на 10 крокаў, я разнесу яму галаву!» Яна ўзняла жалезны прут, падрыхтаваўшыся кінуць яго. Ніхто не сумняваўся, што яна не спудлуе. «Дык што?» — сказала яна. «Ты збіраўся вышмыгнуць у свой свет разам з хлопцам і пакінуць мяне тут?» Нарэшце абурэнне дзядзькі Эндру ўзяло верх над страхам. «Так, мадам», — сказаў ён. «Канешне, я так і зрабіў бы. Я маю на гэта поўнае права. Са мной абыходзіліся самым ганебным, самым агідным чынам. Я зрабіў усё, што мог, каб паказаць вам тыя паслугі, якія былі ў маёй уладзе. І чым мне адплацілі? Вы абрабавалі, я паўтараю, абрабавалі вельмі паважанага ювеліра. Вы змусілі мяне пачаставаць вас вельмі дарагім, калі не сказаць выхвальным абедам, так што мне давялося пакінуць пад заклад мой гадзіннік і ланцужок, каб разлічыцца, і дазвольце вам сказаць, мадам, што ніхто з нашай сям'і
не меў звычкі быць частым наведвальнікам ламбардаў, акрамя майго стрыечнага брата Эдварда, а ён быў гусарам. І падчас гэтага невыноснага абеду, цяпер, калі я гэта ўзгадваю, мне яшчэ больш непрыемна. Вашыя паводзіны і размовы выклікалі нядобразычлівую ўвагу ўсіх прысутных. Я быў прылюдна асаромлены. Я ніколі больш не змагу паказацца ў той рэстарацыі. Вы напалі на паліцыю, вы скралі, ды супакойцеся вы ўжо, сказаў вознік. Зараз трэба глядзець і слухаць, а не балбатаць. Навокал, бясспрэчна, было на што паглядзець і што паслухаць. Дрэва, якое бачыў Дыгары, цяпер стала вялікім разложыстым букам. На прахалоднай зялёнай траве, дзе яны стаялі, рассыпаліся рамонкі і люцікі. Непадалёк, уздоўж рачнога берагу, раслі вербы. З другога боку іх шчыльна абступілі кусты бэзу, чырвонай парэчкі і шыпшыны. Конь шчыпаў смачную маладую траву. Увесь гэты час леў працягваў спяваць і велічна хадзіць узад-уперад. З кожным паваротам ён крыху набліжаўся. Поле ўсё больш і больш захаплялася спевам, бо пачала разумець сувязь паміж музыкай і тым, што дзеецца навокал. Калі на гары прыкладна за 100 метраў ад іх выпрастаўся шэраг цёмных елак, яна адчула, што іх выклікалі да жыцця глыбокія доўгія ноты, якія за секунду да гэтага праспяваў леў. А калі ён паслядоўна ўзяў некалькі вышэйшых нот, яна не здзівілася, што навокал з'явіліся першацветы. У невыказным захапленні яна была амаль упэўненая, што ўсё з'яўлялася, як яна сказала, з галавы льва. У яго спеве можна было пачуць рэчы, якія ён выдумляў. Агледзеўшы наваколле, іх можна было пабачыць. Гэта так узрушыла Полі, што яна не паспела спалохацца. Але Дыгары і вознік адчувалі сябе крыху неспакойна, бо, шпацыруючы ўзад-уперад, леў пакрысе падыходзіў. Што да дзядзькі Эндру, ён ляскаў зубамі, але калені ў яго так дрыжалі, што ён не мог уцячы. Раптам вядзьмарка рушыла насустрач льву. Не спыняючы спеў, ён набліжаўся павольнай цяжкою хадой. Ён быў усяго за 10 метраў. Яна падняла руку і шпурнула жалезны прут в яго галаву. Ніхто, і асабліва Джадзіс, не мог бы прамахнуцца з такой адлегласці. Прут ударыў і льва наўпрост паміж вачэй і з глухім гукам упаў на зямлю. Леў набліжаўся. Ні хутчэй, ні павальней. Нельга было зразумець, ці ён заўважыў, што яго нешта ударыла. Хаця яго мяккія лапы ступалі бязгучна, але можна было адчуць, як зямля дрыжыць пад яго вагой. Ведьмарка завішчала і пабегла. Праз некалькі імгненняў яна знікла за дрэвамі. Дядзька Эндру павярнуўся, каб зрабіць тое ж, спатыкнуўся аб корань і зваліўся тварам уніз у маленькі ручай, што збягаў да ракі. Дзеці не маглі варухнуцца. Яны нават не былі ўпэўненыя, ці хацелі яны варушыцца. Леў не звярнуў на іх увагі. Яго вялікая чырвоная пашча была адкрытая,
Але ён спяваў, а не рыкаў. Ён прайшоў так блізка каля іх, што яны маглі б дакрануцца да яго грывы. Дзеці вельмі баяліся, што ён паверне галаву і паглядзіць на іх. І ў той жа час ім чамусьці вельмі хацелася, каб ён так і зрабіў. Але ён не звярнуў на іх увагі, нібыта яны былі нябачныя і не мелі паху. Мінуўшы іх і прайшоўшы некалькі крокаў далей, ён павярнуўся, абмінуў іх яшчэ раз і пайшоў на ўсход. З ручая, перхаючы, падняўся дзядзька Эндру. «Слухай, Дыгары, — сказаў ён, — цяпер мы пазбавіліся гэтай жанчыны, і гэты страшэнны леў сышоў. Бярыся за мяне і надзявай пярсцёнак». «Адыдзіце!» — вымавіў Дыгар, адступаючы ад яго. «Трымайся далей ад яго поля, хадзі сюды і стань побач са мной. Цяпер слухайце, дзядзька Эндру, я вас папярэджваю. Не падыходзьце нават на крок бліжэй, ці мы проста знікнем. Рабі, што табе было сказано!» — загадаў дзядзька Эндру. «Ты проста неверагодна непаслухмяны і кепска выхаваны маленькі хлопчык». «Не, — адказаў Дыгары, — мы застанемся і паглядзім, што будзе. Я думаў, вы хочаце даведацца пра іншыя сусветы. Ці вам тут не падабаецца?» «Падабаецца!» — усклікнуў дзядзька Эндру. «Зірні толькі, ў якім я выглядзе. Это быў мой лепшы фрак і лепшая камізэлька». Зараз ён сапраўды уяўляў сабою нікчэмнае відовішча, бо, зразумела, чым больш святочна вы апранутыя першапачаткова, тым горш выглядаеце пасля таго, як выберацеся з раструшчанай фурманкі і ўваліцеся ў брудны ручай. «Я не кажу, — дадаў дзядзька Эндру, — што гэта нецікавае месца. Калі б я быў маладзейшы, то, напэўна, спярша варта было б даставіць сюды якогось спрытнага паляўнічага. З гэтай краіны, можа, нешта і атрымаецца. Клімат тут цудоўны. Ніколі не дыхаў такім паветрам, а? Думаю, яно пайшло б мне на карысць, калі б абставіны былі больш спрыяльныя, калі б у нас была стрэльба». «Ты кіньце вы гэныя размовы пра стрэльбу, — сказаў вознік. Пайду я лепш пагляджу, ці не расцерці мне агрэста. Гэты конь мае больш розуму, чымся некаторыя людзі, я б сказаў». Ён пайшоў назад да агрэста, і адтуль пачуўся шоргат, які бывае, калі конюхі расціраюць коней. «Вы ўсё яшчэ думаеце, што гэтага льва можна застрэліць?» — запытаўся Дыгары. Ён не асабліва звярнуў увагу на жалезны прут. «Пры ўсіх яе недахопах, — сказаў дзядзька Эндру, — яна смелая дзяўчынка, мой хлопчык. Это быў мужны ўчынак». Ён пацёр рукі і шчоўкнуў костачкамі, нібыта ўжо забыўся, як баяўся вядзьмаркі. «Это быў агідны ўчынак, — зазначыла Полі. Што кепскага леў ёй зрабіў?» «Ой, што гэта?» — здзівіўся Дыгары. Ён кінуўся наперад, каб разгледзець нешта ўсяго толькі ў некалькіх кроках ад яго. «Ого, Полі! — паклікаў ён. — Табе варта падысці і паглядзець». Дзядзька Эндру падышоў разам з ёю, не таму, што хацеў паглядзець, а таму, што хацеў быць бліжэй да дзяцей, бо раптам будзе шанец скрасці іх пярсцёнкі. Але калі ён пабачыў, што разглядаў Дыгары, нават яму стала цікава. Гэта была дакладная маленькая копія ліхтара,
каля метра вышынёй, якая выцягвалася і павялічвалася, пакуль яны глядзелі на яе. Насамрэч яна расла так ладна, гэтаксама, як і дрэвы выраслі навокал. Ён таксама жывы. У сэнсе ён гарыць, сказаў Дыгары. І это сапраўды было так, хаця маленькі агеньчык унутры ліхтара было цяжка разгледзець пры сонечным святле, але ён быў заўважны, калі на яго падаў цень. Неверагодна, проста неверагодна, прамармытаў дзядзька Эндру. Нават я ніколі не марыў пра такую магію. Мы ў такім свеце, дзе ўсё, нават ліхтар, ажывае і расце. Цікава, з якога зерня растуць ліхтары? Вы не разумееце? Запытаўся Дыгары. Тут упаў прут, які яна адарвала ад ліхтара. Ён утыркнуўся ў зямлю, і цяпер з яго расце маленькі ліхтар. Ліхтар, аднак, быў ужо не такі маленькі. Калі Дыгары гэта казаў, той ужо быў ростам з яго. Цудоўна! Цудоўна! Сказаў дзядзька Эндру, паціраючы рукі яшчэ мацней. Ох! Ха-ха-ха! Яны смяяліся з майго чараўніцтва. Моя дурная сястрыца думае, што я вар'ят. Ха-ха! Цікава, што яны цяпер скажуць. Я знайшоў свет, у якім усё поўніцца жыццём і расце. І яны там захапляюцца Калумбам. Ай, што такое Амерыка у параўнанні з гэтым? Камерцыйны патэнцыял гэтай краіны бязмежны. Трэба толькі даставіць сюды старыя кавалкі жалезнага лому, закапаць, і з іх вырастуць новенькія рухавікі для цягнікоў, баявыя караблі, все, што пажадаеце. Яны не будуць каштаваць мне нічога, а я змагу прадаваць іх у Англіі. Я зраблюся мільярдэрам. А яшчэ ж клімат. Я пачуваюся нашмат год маладзейшым. Трэба будзе адчыніць тут курорт. Добры санаторый можа прыносіць шалёныя грошы. Думаю, мне давядзецца адкрыць сакрэт некаторым людзям, але перш-наперш трэба застрэліць гэтага монстра. Вы такі ж самы, як і вядзьмарка, мовіла Полі. Вы толькі можаце думаць, што пра забойства. А што тычыцца мяне, пацягнуў шчаслівыя мары дзядзька Эндру, хто ведае, колькі я пражыву, калі пасялюся тут? А гэта вельмі істотнае пытанне, калі вам ужо пераваліла за 60. Я не здзіўлюся, калі тут я ні на дзень не пастарэю. Неверагодна! Край вечнай маладосці! Усклікнуў Дыгары, край маладосці. Вы сапраўды думаеце, што гэта ён? Дыгары ўзгадаў словы, якія цётка Леці казала той жанчыне, што прыносіла вінаград, і надзея зноў напоўніла яго. Дзядзька Эндру, сказаў ён, як вы думаеце, ці ёсць тут што-небудзь, што магло б ацаліць маці? Што ты маеш на ўвазе? Буркнуў дзядзька Эндру. Это табе не аптэка. Але, як я казаў, вам на яе напляваць, вымавіў Дыгары. Я думаў, вас хоць крыху гэта турбуе. Яна ж не толькі мая маці, але і ваша сястра ўрэшце. Ну, неістотна. Я запытаюся ў самога льва, ці зможа ён мне дапамагчы? Ён павярнуўся і хутка пайшоў прэч. Полі пачакала імгнення і пайшла за ім.
Эй, стоять! Вернитеся! Это хлопец тратіў розум, сказаў дядька Эндру. Ён пайшоў за дзецьмі на бяспечнай адлегласці, бо не хацеў ані занадта аддаліцца ад зялёных пярсцёнкаў, ані занадта наблізіцца да льва. Праз некалькі хвілін Дыгары выйшаў на край лесу і спыніўся. Леў всё яшчэ спяваў, але спеў ізноў памяняўся. Цяпер ён абуджаў жаданне бегаць, скакаць, караскацца. Хацелася крычаць, падбегчы да іншых людзей, ці абняць іх, ці пабіцца з імі. Ад яго Дыгары стала горача, ён пачырванеў. Спеў меў нейкае ўздзеянне на дзядзьку Эндру, бо Дыгары пачуў, як той сказаў: «Адважная дзічынка. Шкада, што ў яе такі характар, але яна ўсё адно шалёна прыгожая жанчына, шалёна прыгожая». Але ўздзеянне спеву на двух людзей не магло і параўнацца з тым, як ён уздзейнічаў на краіну. Ці можаце вы ўявіць парослы травой кавалак зямлі, які булькоча, як вада ў рондалі? Бо это сапраўды найлепш апісвае тое, што адбывалася. З усіх бакоў зямля выбухала купінамі. Яны былі разнастайных памераў, некаторыя не большыя за горку, якая застаецца ад крата, некаторыя памерам з бочку, а дзве нагадвалі невялікія дамы. Купіны варушыліся і раслі, затым пачалі лопацца, і ва ўсе бакі паляцелі груды зямлі. З кожнай такой купіны з'явілася пажывёля. Краты вылезлі так, як і ў Англіі. Потым узніклі сабакі, якія забрахалі, як толькі іх галовы вызваліліся. Яны варушыліся, як звычайна варушацца сабакі, калі лезуць праз вузкую дзірку ў плоце. Цікавей за ўсё было глядзець на аленяў, бо рогі было відаць раней за іх саміх, таму спачатку Дыгары падумаў, што гэта дрэвы. Жабы, якія ўзніклі побач з ракой, паскакалі ў ваду шлёпаннем і гучным кваканнем. Пантэры, леапарды і падобныя да іх адразу ж уселіся вылізваць камякі зямлі з задніх лап і пасля сталі перад дрэвамі, абаперліся на іх, каб навастрыць кіпцюры на пярэдніх лапах. Незлічоныя птушкі зашчабяталі на дрэвах, лёталі матылькі, пчолы пачалі працаваць над кветкамі, нібыта нельга было губляць і секунды. Але самае цікавае адбылося, калі развалілася найвялікшая купіна. З яе паказалася спачатку пахілая спіна, потым вялікая мудрая галава, і ўрэшце зморшчаныя ногі слана. Цяпер спеў льва быў ледзь чутны. Так шмат было каркання, буркавання, кукарэкання, гікання, іржання, брахання, рыкання, бляяння і трубных гукаў сланоў. І хаця Дыгары больш не мог чуць і льва, ён яго бачыў. Леў быў такім вялікім і такім заўважным, што хлопец не мог адарваць ад яго вачэй. Іншыя звяры зусім не баяліся яго. Акурат у гэты самы момант Дыгары пачуў за сабой грукат капытоў, а праз секунду стары конь возніка рыссю прабег зусім побач і далучыўся да іншых жывёлаў. Паветра, відавочна, было каню на карысць, як і дзядзьку Эндру. Конь больш не выглядаў, як бедны стары нявольнік, якім быў у Лондане.
и он вскидывал ноги и высоко задирал голову. И теперь лев упершыню змоўк. Ён хадзіў туды-сюды паміж жывёл. Раз-пораз ён падыходзіў да нейкай пары, заўсёды да адной пары, і дакранаўся сваім носам да іхніх насоў. Ён дакрануўся да 2 баброў сярод усіх баброў, да 2 леапардаў сярод усіх леапардаў, да аленя і аленіхі сярод усіх аленяў і пакінуў астатніх. Некаторыя віды жывёл ён зусім прапускаў, але тыя пары, да якіх ён дакрануўся, імгненна аддзяліліся ад сваіх суродзічаў і пайшлі за ім. Нарэшце ён спыніўся, і ўсе стварэнні, да якіх ён дакрануўся, прыйшлі і сталі наўкол яго. Іншыя, да якіх ён не дакрануўся, пачалі разыходзіцца. Іх галасы паступова сціхлі ўдалечыні, а браныя звяры, што засталіся, суцішыліся. Яны ўсе пільна ўглядаліся у ільва. Коткі зрэдку взмахвалі хвастамі, але больш ніхто не варушыўся. Упершыню за ўвесь дзень настала поўная цішыня. Толькі шумела вада. Сэрца дыгары шалёна калацілася. Ён разумеў, што павінна адбыцца штосьці вельмі ўрачыстае. Ён не забыўся на маці, але выдатна ведаў, што нават дзеля яе не змог бы умяшацца ў такое. Леў, які ні разу не міргнуў, углядаўся ў жывёл так пільна, нібыта збіраўся спаліць іх толькі позіркам. І паступова яны сталі змяняцца. Найменшыя зайцы, краты і падобныя да іх вельмі ж выраслі. Агромністыя жывёлы, асабліва гэта было заўважна са сланамі, крыху паменшалі. Шмат жывёлаў паднялося на заднія ногі, большасць з іх нахіліла галовы на адзін бок, нібыта яны вельмі намагаліся нешта зразумець. Леў адкрыў пашчу, але з яе не вылецела ані гуку. Ён выдыхаў. Гэта быў доўгі, цёплы выдых. Яго подых ускалыхнуў жывёлаў, як вецер калыша дрэвы. Высока над іх галовамі за покрывам блакітных нябёсаў ізноў заспявалі нябачныя цяпер зоркі. Чысты, халодны, складаны спеў. Потым з'явіўся хуткі выбліск нібыта агню, але ён нікога не апаліў, ці з неба, ці ад самога льва. Кожная кропля крыві ў целах дзяцей задрыжала, і самы глыбокі і дзівосны голас з усіх, якія яны калі-небудзь чулі, прамовіў: «Нарнія! Нарнія! Нарнія, прачніся! Любі! Думай! Размаўляй! Хай ходзяць дрэвы! Хай гавораць жывёлы! Хай будуць жывымі твае воды!» Раздзел 10. Першы жарт ды іншыя рэчы. Гэта быў, канешне, голас льва.
Дзеці даўно дагадваліся, што ён можа гаварыць, і тым не менш моцна здзівіліся, калі ён загаварыў. З-за дрэваў выступілі лесуны і лясныя феі. З імі прыйшлі фаўны, сатыры і гномы. З ракі падняліся вадзяныя німфы, наяды, і ўсе яны, і звяры, і птушкі, рознымі галасамі, нізкімі, высокімі, глухімі і звонкімі адказалі: «Вітаем, Аслан! Мы чуем і слухаемся! Мы прачнуліся, мы любім, мы размаўляем, мы ведаем». Але пакуль што мы зусім мала ведаем. І тут дзеці аж падскочылі, бо гэта загаварыў конь возніка. «Добры стары Агрэст», — сказала Полі. «Я рада, што ён абраны стаць гаваркой істотай». І вознік, які цяпер стаяў побач з дзецьмі, прызнаўся: «Каб мне праваліцца! Я заўсёды ведаў, што гэты конь вельмі разумны». «Стварэнні, вы належыце самі сабе», — зноў загучаў голас Аслана. «Я навечна аддаю вам гэтую зямлю, Нарнію. Аддаю вам лясы, пладовыя дрэвы, рэкі. Даю вам зоры і даю вам сябе. Немыя істоты, якіх я не абраў, таксама вашыя. Абыходзьцеся з імі ласкава і клапаціцеся пра іх, але не рабіце, як яны, каб вам не перастаць быць гаваркімі істотамі. Бо вы былі абраныя з іх і можаце вярнуцца да іх. Не рабіце так. Не, Аслан, мы не будзем, мы не будзем, загаманілі ўсе. Адна жвавая галка дадала: «Не хвалюйся!» А ўсе астатнія змоўклі якраз перад тым, як яна сказала гэта. Таму яе словы прагучалі вельмі звонка ў поўнай цішыні. Магчыма, вы ведаеце, наколькі гэта бывае няёмка, скажам, на вечарыне. Галка так разгубілася, што схавала галаву пад крыло, нібыта збіралася спаць, а ўсе астатнія жывёлы пачалі выдаваць разнастайныя дзіўныя гукі, якія былі іхнім смехам, і якія, вядома, ніхто ніколі не чуў у нашым свеце. Спачатку яны спрабавалі гэтыя гукі схаваць, але Аслан абвясціў: «Смейцеся і не бойцеся, стварэнні! Цяпер, калі вы ўжо разумныя, няма патрэбы заўсёды быць сур'ёзнымі, бо жарты, як і справядлівасць, з'яўляюцца разам з уменнем гаварыць». Таму яны ўсе разняволіліся і пачалі смяяцца. І стала так весела, што нават галка зноў пасмялела, уселася на галаве коня паміж яго вушамі і, лопаючы крыламі, сказала: «Аслан, Аслан, это ў мяне атрымаўся першы жарт, і ўсім заўсёды будуць распавядаць, як у мяне атрымаўся першы жарт». «Не, маленькае стварэнне, — адказаў леў, — это не ў цябе атрымаўся першы жарт. Ты сама першы жарт.
Тут усе рассмяяліся яшчэ больш, але Галка была не супраць і смяялася гэтак жа гучна, пакуль конь не патрос галавой. Яна страціла раўнавагу і звалілася, але ўзгадала пра свае крылы, яны ўсё яшчэ былі новымі для яе, перш чым даляцела да зямлі. «Нарнія заснаваная», — сказаў Аслан. «І мы мусім падумаць, як зрабіць яе бяспечнай. Я збяру некаторых з вас на маю раду. Падыдзіце да мяне, ты, галоўны гном, ты, вадзянік, ты, дуб, ты, сава, абодва крумкачы і слон. Нам трэба паразмаўляць. Гэтаму свету яшчэ няма і 5 гадзінаў, аднак жа зло паспела ўжо з'явіцца ў ім. Тыя стварэнні, якіх ён назваў, выступілі наперад і пайшлі з ім на ўсход. Астатнія загаманілі. Што, ён сказаў, з'явілася ў свеце? Ён сказаў, аднак жа зло з'явілася. О, што такое жазло? Не, ён сказаў не жазло, а аднак жа слон. Слухай, Дыгары павярнуўся да Полі, я мушу пайсці за ім, за Асланам, ці то за львом. Мне трэба паразмаўляць з ім. Думаеш, нам можна з ім размаўляць? Я б не адважылася. Я мушу пайсці, сказаў Дыгары. Гэта дзеля маці. Калі нехта і можа даць мне тое, што ёй дапамагло б, да гэта ён. Я пайду з табой, мовіў вознік. Мне ён падабаецца, і я не думаю, што іншыя жывёлы нападуць на нас. І я хачу паразмаўляць са сваім старым сябрам, Агрэстам. Такім чынам яны ўтрох, настолькі смела, наколькі маглі, рушылі да групы жывёлаў. Стварэнні былі так занятыя размовамі адно з адным і пачаткам сяброўства, што не заўважылі 3 людзей, пакуль тыя не падышлі вельмі блізка. Таксама яны не чулі дзядзьку Эндру, які стаяў даволі далёка ад іх і крычаў, але не надта гучна. «Дыгары, вярніся! Вярніся, зараз жа табе кажуць! Я забараняю табе ісці далей нават на крок!» Калі яны нарэшце апынуліся сярод жывёлаў, тыя перасталі размаўляць і ўтаропіліся ў іх. «Ну?» – вымавіў нарэшце бабёр. «Хто во імя Аслана? Это такія?» Калі ласка, пачаў Дыгары, калі трус сказаў, я мяркую, што яны проста вялікая капуста. «Не, мы не капуста, правда», – прамовіла Полі. «Мы зусім непрыдатныя для яды». «Ого», – сказаў Крот, – «яны могуць размаўляць. Ці бывае капуста, якая ўмее размаўляць?» «Магчыма, яны другі жарт», – выказалася Галка. Пантэра, якая ўмывалася, спынілася на імгненне, каб сказаць: «Ну, калі яны другі жарт, нават і блізка не такі добры, як першы. Прынамсі, я не бачу ў іх нічога вельмі смешнага». Яна пазягнула і працягвала ўмывацца. «Калі ласка, — папрасіў Дыгар, — я так спяшаюся, я хачу пабачыць і льва».
Увесь гэты час вознік спрабаваў злавіць позірк Агрэста. Нарэшце ў яго атрымалася. «Агрэст, сябра, — сказаў ён, — ты ж мяне ведаеш, ты ж не будзеш стаяць і рабіць выгляд, што гэта не так». «Конь, што кажа гэтая штука?» — запыталася некалькі галасоў. «Ну, — мовіў Агрэст, — я дакладна не ведаю, мяркую, большасць з нас пакуль шмат чаго не ведае, але мне здаецца, я бачыў падобных істотаў раней. У мяне такое адчуванне, што я жыў нейкім іншым месцы, ці быў якімсьці іншым перад тым, як Аслан абудзіў усіх нас некалькі хвілін таму. Ой, усё вельмі зблытана, нібы сон, але ў гэтым сне былі такія штукі, як гэтыя тры». «Што?» — сказаў вознік. «Не ведаеш мяне?» «Мяне, які прыносіў табе гарачую кашу ў тыя вечары, калі ты хварэў? Мяне, які дасуха цябе расціраў? Мяне, які ніколі не забываўся накрываць цябе гунькай, калі ты стаяў на холадзе?» «Я ад цябе такога не чакаў, Агрэст». «Я сапраўды пачынаю ўзгадваць, — прамовіў конь. — Так, дайце падумаць, дайце падумаць. Так, ты прывязваў ззаду мяне жудасную чорную рэч, а потым хвастаў мяне, каб прымусіць бегчы. І неважна, як далёка я бег, тая чорная рэч заўсёды з грукатам пераследавала мяне. Нам трэба было зарабляць на жыццё, разумееш, — сказаў вознік, — і на тваё, і на маё. І калі б не было працы і пугі, не было б ні стайні, ні сена, ні кашы, ні аўса. А ты заўсёды меў авёс, калі ў мяне былі на яго грошы». «Авёс?» — вымавіў конь, застрыгшы вушамі. «Так, ага, я нешта памятаю. Так, я узгадваю больш і больш. О, ты сядзеў недзе ззаду, а я бег наперадзе, цягнуў цябе і тую чорную штуку. Я рабіў усю працу». «Улетку, так, — адказаў вознік, — гарачая праца для цябе і прахалоднае месца для мяне. А ўзімку, дружа, табе было цёпла, а я сядзеў там наверсе з нагамі замёрзлымі, як лёд, і мой нос амаль адвальваўся ад ветру, а рукі так нямелі, што я ледзь трымаў лейцы. Гэта была жорсткая краіна, там было цяжка. Уздыхнуў Агрэст. Там не было травы, толькі цвёрдыя камяні. Сапраўды, сябра, твая праўда, — пагадзіўся вознік. То быў суворы свет. Я заўсёды казаў, што гэнная брукаванка кепская для любога коня. І гэны горад, ой, там такая цеснота. І смурод не прадыхнуць. Я не люблю горад, гэтак жа, як і ты. Ты не гарадскі конь, а я не гарадскі чалавек. Раней я спяваў у хоры. Дома, ў вёсцы. Але там для мяне не было працы. Калі ласка, — папрасіў Дыгары, — дазвольце нам прайсці. Леў адыходзіць усё далей і далей, а я вельмі хачу пагаварыць з ім. Гэта проста неабходна. Слухай, Агрэст,
сказаў вознік. Хлопец хоча пра нешта пагаварыць з львом. Вы клічаце яго Асланам. Можа, ты дазволіш яму праехаць на табе, за што ён будзе вельмі ўдзячны і, давязеш да льва, а мы з маленькай дзяўчынкай пойдзем за вамі. Праехаць? Перапытаў Агрэст. О, цяпер я ўзгадаў. Это азначае, што нехта сядзіць на маёй спіне. Я памятаю, што нейкі маленькі двухногі, як вы, даўным-даўно так рабіў. У яго былі цвёрдыя квадратныя кавалкі нечага белага, якія ён мне даваў. Па смаку яны былі, цудоўныя, саладзейшыя за траву. Гэта быў цукар, сказаў вознік. Калі ласка, Агрэст, маліў Дыгары, вельмі прашу цябе, адвязі мяне да Аслана. Я не супраць, сказаў конь, прынамсі адзін раз можна, забірайся. Добры стары Агрэст, мовіў вознік. Хадзі сюды, хлопча, я цябе падсаджу. Неўзабаве Дыгары сядзеў на спіне коня, і яму было даволі зручна, бо раней ён ездзіў без сядла на ўласным поні. А цяпер пайшоў, Агрэст, сказаў ён. У цябе выпадкова няма кавалачка той белай штукі, запытаўся конь. Не, на жаль, няма, адказаў Дыгары. Нічого не паробіш, сказаў Агрэст і рвануў уперад. У гэты момант вялікі бульдог, які вельмі напружана прынюхваўся і прыглядваўся, прагаварыў. Глядзіце, здаецца, там, каля ракі пад дрэвамі, яшчэ адно з гэтых дзіўных стварэнняў. Усе жывёлы паглядзелі туды і пабачылі дзядзьку Эндру, які сцішана стаяў сярод рададендранаў і спадзяваўся, што яго не заўважаць. «Хадзем!» — сказала некалькі галасоў. «Давайте пойдзем, даведаемся, хто гэта!» Такім чынам, пакуль Агрэст з Дыгары на спіне бег рыссю ў адным кірунку, а Полі і вознік ішлі за імі пехам, большасць жывёлаў з ровам, браханнем, рохканнем і разнастайнымі гукамі, якія выказвалі вясёлую цікаўнасць, паспяшалася да дзядзькі Эндру. Цяпер я мушу крыху вярнуцца назад і патлумачыць, як уся гэтая сцэна выглядала з гледзішча дзядзькі Эндру. Яна зрабіла на яго зусім іншае ўражанне, чым на возніка і дзяцей. Бо тое, што ты бачыш і чуеш, шмат у чым залежыць ад таго, якія ў цябе перакананні, а таксама ад таго, што ты за чалавек. З таго самага моманту, як з'явіліся жывёлы, дзядзька Эндру ўсё больш і больш адступаў у кустоўе. Канешне, ён вельмі ўважліва назіраў за імі, але яго не надта цікавіла, што яны робяць, затое цікавіла, ці збіраюцца яны на яго накінуцца. Як і вядзьмарка, ён быў да агіды практычны. Ён не заўважыў, што Аслан выбіраў па адной пары з кожнага віду жывёл. Усё, што ён бачыў, гэта мноства небяспечных дзікіх звяроў, якія бадзяюцца навокал. І ён здзіўляўся, чаму іншыя жывёлы не ўцякаюць ад агромністага льва. Калі настаў вялікі момант і звяры загаварылі, ён усё прапусціў з даволі цікавай прычыны. Калі леў толькі пачаў спяваць, даўным-даўно, калі было яшчэ цёмна,
Дзядзька Эндру зразумеў, што гэта спеў, і ён яму вельмі не спадабаўся. Спеў прымусіў яго думаць пра некаторыя рэчы, пра якія ён не хацеў думаць, і адчуваць нешта, чаго ён не хацеў адчуваць. Потым, калі ўзышло сонца, і дзядзька Эндру убачыў, што гэта спявае леў, проста леў, як ён сказаў сам сабе, ён паспрабаваў прымусіць сябе паверыць, што той не спявае і ніколі не спяваў, а толькі рыкаў, як любы леў у заапарку у нашым свеце. Вядома ж, ён не можа спяваць, думаў ён. Мне это, пэўна, падалося. Я дазволіў нервам расхістацца. Ці хто калі-небудзь чуў, каб леў спяваў? І чым даўжэй і прыгажэй леў спяваў, тым больш намаганняў прыкладаў дзядзька Эндру, каб прымусіць сябе паверыць, што ён чуе рыканне, і нічога больш. Праблема ў тым, што калі ты спрабуеш быць менш разумным, чым ты ёсць, гэта вельмі часта атрымліваецца. У дзядзькі Эндру атрымалася. Хутка ён не чуў у спеве Аслана нічога, акрамя рыкання. Праз нейкі час ён не змог бы пачуць нічога іншага, нават калі пажадаў. І калі нарэшце леў загаварыў і мовіў «Нарнія, прачніся», ён пачуў не словы, а толькі рык. І калі звяры загаварылі ў адказ, ён пачуў браханне, рохканне і выццё. А калі яны засмяяліся, вы можаце ўявіць. Для дзядзькі Эндру гэта было горшым за ўсё, што адбылося да гэтага моманту. Такога жудаснага крыважэрнага шуму галодных і злых звяроў ён не чуў ніколі ў жыцці. Потым, у дадатак да свайго страху ды злосці, ён пабачыў, як трое іншых людзей пайшлі жывёлам насустрач. «Дурні!» — сказаў ён сам сабе. «Цяпер гэтыя монстры з'ядуць пярсцёнкі разам з дзецьмі. Я ніколі не змагу зноў трапіць дамоў. Ой, што за эгоіст гэты дыгары і іншыя не лепей. Калі яны хочуць згубіць свае жыцці, гэта іх справа. Але як наконт мяне? Не падобна, каб яны пра гэта думалі. Ніхто ніколі не думае пра мяне». Нарэшце, калі ўся грамада жывёл пабегла да яго, ён павярнуўся і панёсся прэч, ратуючы сваё жыццё. І цяпер ужо было зразумела, што паветра гэтага маладога свету сапраўды пайшло на карысць старому джентльмену. У Лондоне ён быў занадта стары, каб бегаць. Цяпер ён нёсся з хуткасцю, якой было б дастаткова, каб перамагчы ў 100-метровым забегу ў любой сярэдняй школе. Хвасты фрака, што мэтляліся ў яго за спінай, стваралі файнае відовішча. Але ж уцёкі не мелі шансу на поспех. Многія з жывёлаў, што беглі за ім, былі вельмі хуткімі. Это быў першы бег у іх жыцці. І яны ўсе прагнулі выпрабаваць свае новыя мускулы. «За ім, крычалі яны, магчыма, ён і ёсць тое самае жазло, хапайце яго ва ўсе ногі, адрэжьце яму шлях, атачайце яго, так трымаць, ура!»
Праз некалькі хвілін некаторыя з іх ужо апынуліся наперадзе яго. Яны пашыхтаваліся і загарадзілі яму дарогу. Іншыя атачылі яго ззаду. Ён бачыў пагрозу, куды б ні паглядзеў. Над ім вежамі ўзносіліся рогі велізарных ласёў, вялікая галава слана, цяжкія сур'ёзныя мядзведзі і дзікі бурчалі ў яго за спінай. Вонкава спакойныя леапарды і пантэры саркастычным, як яму здалося, выглядам узіраліся ў яго і матлялі хвастамі. Больш за ўсё яго ўразіла колькасць разяўленых пашчаў. Насамрэч, жывёлы адкрылі пашчы, каб аддыхацца. Ён падумаў, што яны збіраюцца яго з'есці. Дядька Эндру стаяў, дрыжучы і хістаючыся то ў адзін, то ў другі бок. Ён ніколі, нават у лепшыя часы, не любіў жывёл, бо баяўся іх. І, вядома ж, пасля столькіх год жорсткіх эксперыментаў над жывёламі ён стаў ненавідзець і баяцца іх яшчэ больш. — А цяпер, сэр, — сказаў бульдог, — адказвайце, вы жывёла, гародніна альбо мінерал? Вось што ён насамрэч сказаў, але дядька Эндру пачуў толькі «ра-ау».